Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Мы зноў радасна вітаем вас у нашай пакулішчы нашай цудоўнай гасціннай студыі. І ў яе сёння завіталі вельмі шаноўныя госці. Вітаем рух Маргарытка. Хвала Христу. Сёння ў нашай студыі спачатку я прадстаўлю пані, якія ў нас тут ёсць. Пачынаем па этыкету з жанчын. Прысутнічаюць пані Аліна і пані Ірына з парафіі святога Антонія і таксама мадэратар руху Маргарытка ксёндз Павел Эйсмант. Шчыра вітаем у нашай студыі, вельмі цешымся, што нарэшце атрымалася ў вас да нас даехаць, дабегчы, дайсці. І, канешне, хочам пачуць усё самае важнае, цікавае пра ваш рух, каб больш людзей даведалася пра яго, каб больш людзей стала яго удзельнікамі. Даражэнькія, давайце ад пачатку. Дзе, калі нарадзіўся рух Маргарытка і чаму ён так называецца? Рух Маргарытка быў існаваны Луіз Варт у Эльмере, это в Канадзе. 1 жніўня 1981 годзе. Луіз Варт заўсёды прасіла пана Бога быць у пабожнасці, таму што лічыла гэта добрым дарам. І заўсёды разважала ў касцёле, размаўляла з Богам, але не бачыла сябе у гэтай малітве, як быццам яна была адвлечана ад малітвы, но видела других людзей, як яны моляцца, і ей усяды хацелася быць падобнымі да добрых людзей. І калі прыходзіла дадому, то яна як быццам сабе задавала пытанне, магу ли я быць падабана пану Богу. І у яе ў жызні былі такія моменты, яна жыла в інтэрнаце і працавала ў лабараторыі, і на яе жызні былі такія моменты, калі яе приглашалі на конкурс прыгажосці. І яна выйграла этот конкурс. У этой реальности она не знайшла сябе. А так, аднак, яе цікавілі ўсяды добрыя людзі, которых она замечала дабрыню, і ўсяды хотела быць похожымі на гэтых людзей. І калі яна ўжо была ў падрастковым узросце, яна з хлопчыкі уже сталі за яе ухаживать, она им всегда ставила пытанне, что я не буду с вами сустракаться, если вы не будете давать бедным милостыню. И семья у нее была верующей, и мама щедрой. И калі она приехала до своей дочки Луизы, и Луиза сказала: «Мама, у тебя пригожие туфли». Она говорит: «А я тебе приехала их подарить». И батька у нее был добрый, милосердный. І калі яны прыходзілі з касцёла, ён усяды у іх пытаўся: як вы разумелі Евангелие, што гаварыў ксёндз. І яшчэ задаваў ім пытанні, і яны што не маглі адказаць, ён усё ім тлумачыў. И была еще у их парафии тетя-старушка, у которой ее это уразило, вот этот момент, который была старушка, и у нее было много грошей, она давала милостыню людям, и
Луиза тоже сама себе дала такое задание, что я тоже хочу быть такой, подавать милостыню. Ну, вот... А якім чынам гэта яе была ініцыятыва, якім чынам нарадзілася менавіта ініцыятыва Маргарытак? Гэта яе была прапанова? Яе была прапанова, яна вельмі хварэла і была много гадоў паралізована. І калі... Тут хацелася бы крыху, можа, паправіць, бо сама Луіс Варт, яна была свецкай верніцай, прафесаркай, вось, яна чэрпала натхненне з іншай свецкай, якую звалі Маргарет О'Донел. І вось яна, калі мела 13 гадоў, захварэла поліяміэлітам, была паралізавана, толькі магла варушыць галавой. І яна гэтыя цярпенні ахвяравала за святароў. Пазнаёміліся яны, дарэчы, праз айцоў-рэдэмптарыстаў, семінарысты якіх семінары прыходзілі на размову да яе. Любілі паразмаўляць, і яна давала ім такія, каштоўныя парады. І вось менавіта прасілі яе таксама вельмі часта, каб памалілася за семінарыстаў, за святароў. Яна гэта вельмі ахвотна рабіла, спалучаючы, канешне ж, свае цярпенні, далучаючы да свае вось гэтай вось пакуты як ахвяру для Бога. І такім чынам, а гэтая Маргарет вельмі любіла менавіта Маргарыткі. У яе яшчэ імя такое, правда, вельмі прыгожа Маргарет было. І таму гэтая вось асоба, якая пражыла 40 гадоў, памерла потым ад гэтай хваробы, была прыкладам для Луіс Варт, заснавальніцы, для таго, каб выбраць менавіта Маргарытку. Ці рамонак таксама, па-англійскі Дейзі. Рамонак, але мы называем Маргарытка. Чаму? Бо яна вельмі шукала чагосьці простага. Гэта павінна быць простая, звычайная кветка. А яшчэ ў яе была такая вось схема, звязаная з гэтай Маргарыткай, каб была такая кветачка, акружаная пялёсткамі. І пялёстак павінна было быць менавіта толькі 7. У цэнтры запісвалася імя святара. А пялёсткі гэта дні тыдня. І ва ўсе дні тыдня запісваліся імёны і прозвішчы тых людзей, якія маліліся за гэтага святара. І вось такім чынам вось нарадзілася гэтая ідэя. Яна, дарэчы, нарадзілася таксама вось у малітве. Яна вельмі шмат прыглядалася святарам, старалася зразумець, як яны жывуць, якія ў іх ёсць праблемы, і аднойчы проста атрымала такое натхненне, магчыма, ад Духа Святога, каб маліцца за святароў. Здзівілася, чаму такое натхненне, яна ж не манахіня, але ўсё ж такі вырашыла распачаць. Вядома, яе падтрымалі, і вось такім чынам 1 жніўня 1681 года з'явіўся новы каталіцкі апостольскі рух, які стаў называцца Маргарытка. Сыходзячы з гэтага аповеду, атрымліваецца, што Маргарытка, гэта адна Маргарытка, гэта спалучэнне 7 асобаў, 8 дакладней. 7 чалавек, якія моляцца за 8 асобу, і гэта святар. Вось, скажыце, калі ласка, а можа быць толькі светская асоба чальцом Маргарыткі, альбо духоўная асоба таксама? Я скажу так, што не выключана гэта. Чаму? Таму што хоць арганізавала светская асоба, але нідзе у правілах, у статутах, не ведаю, не прапісана, што могуць быць толькі светскія. Чаму святар не можа маліцца за іншых святароў? Чаму манаская асоба не можа маліцца за святароў? У нас яшчэ такая спецыфіка ў нашым апостольскім руху, што мы таксама не выключаем малітву за манаскія асобы. Хоць сцісла кажучы, Луіс Варт мела на ўвазе толькі выключна святароў. Тым не менш, у нас людзі моляцца таксама і за законных сясцёр, якія сілай факту не могуць прыняць сакрамент пасвячэння. Вось. Бо мы не можам абмяжоўваць Пана Бога у яго дзеянні, ва ўдзяленні ласкі Божай. І калі ёсць такая патрэба, такая, скажам так, патрэба сэрца, то мы ідём ёю насустрач. Вельмі добра, вельмі прыгожа, што вось так у нас моляцца і так адбываецца.
А хто з'являецца ініцыятарам малітвы за канкрэтнага святара, духоўную асобу? Ну, это какой-то человек собирает, когда-то давно мне вот в 2007 году предложили, вот будешь молиться за святара? Я сказала, да, давайте. И меня вписали в карточку. А теперь вот уже 2 маргаритки организовала я, тоже, ну, предложила вот знакомым своим, Алине, вот говорю, что давай вот молиться за нашего пробоща Сергея Пикачева. И мы организовали такую, нашли 7 человек, и все. Потом уже следующую, и так уже останавливаться не будем. Будем Вот. людей У нас приглашать. есть вот этой маргаритки, можно вот показать. Коли ласка, давайте я покажу на камеру. Такие вот Как вы тоже такие располагаете, более новенькие, а так. тут вот уже такие отмоленные, Мгм. постарше. Ось такі, Да. так яны выглядаюць. От, Тут мы адразу малітва. даведваемся, за каго моліцца пані Ірына. Да. и Так, там- бо гэта канкрэтная картка надрукаваная за асобу святара. Да, за особу святара, и там вот уже молитва идет, вяночек до Святого Духа. Ну, можно молиться и ружанцам молиться, ну, тут вот уже вписано до Святого Духа о 7 дарах. Молимся за святаров. А калі маргарыткі прыйшлі на Беларусь, бо вось у свеце яны існуюць ужо больш за 40 гадоў, а ў Беларусі прыкладна хаця б. Ну, дакладна ніхто не ведае, бо я адказваю за маргарыткі толькі ад 6 ліпеня мінулага года. Вядома, перада мной яшчэ таксама былі мадэратары. Я запытаўся, яны таксама не вельмі добра арыентуюцца, але ёсць адна гістарычная зачэпка. Нядаўна цяпер быў у парафіі Маладзечне, і некаторыя маргарыткі, яны там, дарэчы, адны з самых першых арганізаваліся, гэта вось рэгіён, яны казалі, мы ўжо молімся 25 гадоў. Калі прыняць, што так больш-менш яны адначасова, ну там, можа, з розніцай 1-2 гады распаўсюдзіліся па ўсёй архідыяцэзіі, то ў такім выпадку можна сцвярджаць, што вось дзесьці напрыканцы 90-х, і асабліва ў пачатку нулявых, яны прыйшлі на Беларусь. Вядома, з заходняй Еўропы, скажам так, з касцёла, ну, я не ведаю, Германіі, Польшчы і гэтак далей. Вось як цікава, калі маргарыткі будуць пісаць сваю гісторыю на Беларусі, то гэта будзе гучаць прыкладна так. Дакладна невядома калі, але ў тыя часы, калі на Беларусі ўжо было шмат пабожных людзей, нейкі чалавек вырашыў, што і нам будзе добра памаліцца за сваіх святароў. Ну, ведаеце, пэўная містыка павінна быць усё ж такі, бо не ўсё так проста. Дарэчы, рух маргарытка, гэта вось апостальскі рух, ён такі дастаткова малады. Вось паглядзіце, 81 год, это значыць колькі? 43 гады. Да, 43 гады будзе 1 жніўня у гэтым годзе. Ёсць такія рухі, вось, якім па 100 гадоў, а ёсць яшчэ нават, скажам так, гэта было добра бачна ў Буцлаве, калі сабраліся 1 мая ўсе рухі і супольнасці, і некаторыя з іх стагоддзямі ўжо існуюць. А наш рух вельмі малады, але, здаецца, патрэбны касцёлу. Чаму? Бо за святароў, ну, трэба маліцца, іх падтрымліваць. Ведаеце, што прыйшло ў галаву такое параўнанне, што маргарыткі, сыходзячы з таго, што вы апавядалі, што маргарытка вельмі трапная назва. Гэта кветкі самасейкі такія, якія там на газоне кінулі іх троху, а яны на наступны год яшчэ, бо, як вы распавядалі, атрымліваецца, што кожны чалавек, у якога ўзнікла такое жаданне, памкненне, можа прыйсці з ініцыятывай да сваіх знаёмых, а цяпер ужо да вашага руху ўжо канкрэтна, і прапанаваць маліцца за пэўную духоўную асобу або святара, так? Да, так, уже конечно. подходят люди, спрашивают, вот даже телефоны оставляем, так что у нас есть уже пару телефончиков, следующую маргаритку делать уже. Ну, и да, и они такие у нас по всем костелам маргаритки. И можно сделать даже опрос, вот кто с какого года, да, начинал, вот, и действительно какую-то историю, чтобы писать. Вы бачите, не дарма прыйшлі на Радыё Марыя, бачите, як я вам падказала ідэю. Да. Вам патрэбны валанцёр, які арганізуе гэтую гісторыю «Адшукае маргарытак на Беларусі». Раскажыце, калі ласка, падрабязней, у чым, з чаго складаецца вось гэта духоўная паслуга, малітва за святара? Што вы робіце, як, калі?
паасобку альбо арганізавана? Тут расписано, кто який день молится. Получается, в каждой маргаритке, у каждого, вот, допустим, вот эта вот маргаритка за біскупа Юрия Касабуцкого, и я вот молюсь за его понеделок. В понеделок стараюсь, с раницы бывает, но скажу честно, у меня бывает, что вот уже лечу на работу и бывает вечером отговариваю, молитву. Молюсь полностью, вот тут вот прописано у нас, веночек до Духа Святого. Молюсь, свечку даже, запаливаю, когда читаю. Сразу молитва за святая. Потом веночек до Духа Святого, молитва до Духа Святого. Это то, что прописано вот людям, чтобы было легче. Можно и ружанец отговорить за святара. То бок няма такой жорсткай схемы, якой трэба прытрымлівацца. Гэта абавязкова малітва ад сэрца, але поўнай схемы такой дакладна няма. Да. Нет, бачыце, ёсць ужо традыцыйна гэтыя вось малітвы, якія паглядзіце, калі ласка. Вось малітва за святара, веночак да Духа Святога, якія ўжо склаліся ўжо за гэты час. Ніхто не перашкаджае, каб вось, як казалі, памаліцца ці ружанец, ці вяночак да Божай міласэрнасці, ці іншую улюбёную малітву. Дарэчы, калі утвараецца маргарытка, то таксама светская асоба просіць, каб памаліцца за свайго улюбёнага святара. Это вельмі важны тут менавіта гэты чыннік добраахвотнасці, што ніхто не прымушае яе маліцца, але у яе ёсць улюбёны святар, якога яна не ведае, скажам так, асаблівым чынам хоча агарнуць малітвай, казанні якога, напрыклад, вельмі падабаюцца, і розныя іншыя моманты, скажам так, да? І вось яна выходзіць з такой ініцыятывай, каб знайсці паплечнікаў ці паплечніц, аднадумцаў, каб разам скласці маргарытку. І звычайна, традыцыйна, яна бярэ чацвер. Але ў нас, як я заўважыў, такога няма, кожны выбірае сам свой дзень. Вось. І тыя дні, якія ўжо засталіся, апошнія, якія там ёсць, ужо бяруць гэтыя дні. І ведаеце, найчасцей бывае так, што кожны чалавек моліцца ў адзін дзень, атрымліваецца, што ён моліцца толькі адзін дзень у тыдзень, але ёсць абавязковае правіла, каб заўсёды маліцца, каб не прапускаць гэтую малітву, бо інакш разрываецца гэты малітоўны, скажам так, ланцужок, бо святар патрабуе, каб за яго маліліся штодзённа. І, дарэчы, асоба можа набраць, напрыклад, вось, узяць на кожны дзень па аднаму святару. Ці можа, напрыклад, за аднаго святара ўдзельнічаць у 2 маргарытках? Можа, это радзей такое ёсць? Хацела і спытаць. Ці бывае так, што за аднаго святара моляцца там, не ведаю, 2, 3, 5 маргарытак? Конечно. Ёсць такое, да? Конечно, можа за каго і 10. За мяне 4 маргарыткі. Прычым у розных дыяцэзіях. Гродзенская, Пінская, Мінска-Магілёўская, 2 ўжо цяпер. Я і хацела спытаць, а ці сустракаецеся вы з маргарыткамі, якія моляцца за вас? Абавязкова, у нас ёсць фармацыя маргарытак, такія сустрэчы, якія арганізуюцца, і вось вы добра ведаеце таксама, праўда, пра гэтыя сустрэчы. Яны распачаліся фактычна ад верасня, і мы у асноўным, скажам так, дамовіліся, што кожную 3-ю суботу верасня сустракаемся, дарэчы, у розных месцах, у розных святынях Мінска, але ў Мінску сустракаемся, бо мы апостальскі рух Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Кожная дыяцэзія, скажам так, мае свайго мадэратара, збіраюцца, скажам так, асобна. Гродзенская дыяцэзія, я ведаю, што збіраецца ў вышэйшай духоўнай семінарыі ў нядзельку, і там яны моляцца. Вось, мы збіраемся ў розных касцёлах, вось у архікатэдры раней збіраліся, на Залатой горцы, у іншых таксама месцах, і тады всю інфармацыю мы, канешне ж, можам прадставіць, калі хтосьці цікавіцца, абавязкова, але кожны месяц стараемся, каб былі такія вось фармацыйныя сустрэчы. Што там складаецца на гэта? Канферэнцыя такая вось духоўная, потым выстаўленне Найсвятейшага сакраменту, адарацыя, ружанец за святароў, святая імша, канешне ж, абавязкова кульмінацыйны пункт. І потым сустрэча пры каве, гарбаце, розныя, скажам так, такія вось арганізацыйныя пытанні. Таму некалькі гадзінак так разам праводзім, і здаецца, што вельмі-вельмі як бы нашыя маргарыткі ахвотна
удзельнічаюць, заўсёды ёсць тыя, якія прыязджаюць, дарэчы, не толькі з Мінска, але таксама з іншых гарадоў. Напрыклад, са Стоўбцаў прыязджаюць нават у Мінск, бо няма такой магчымасці, на жаль, у кожным горадзе кожны месяц. Ну, на жаль, я разарвацца не магу, толькі чалавек. Дару білакацыі не маю, але тым не менш запрашаю ўсіх, скажам так, вось у Мінск на працягу навучальнага года з верасня па май вось праводзіцца гэтыя вось сустрэчы. Яшчэ ёсць такія цікавыя моманты, як, напрыклад, калядная сустрэча ў нас была таксама, дзе мы спявалі калядкі ў парафіі святога Яна Евангеліста Максіміляна Кольбе. Вось, і, канешне ж, такім кульмінацыйным момантам нашай сустрэчы, такая адна з самых галоўных, можна так сказаць, сустрэч, гэта, вядома, у Вялікі чацвер, бо гэта дзень устанаўлення сакраменту Эўхарыстыі і пасвячэння. І вось тады маргарыткі віншуюць святароў, вось, і кветачкі, скажам так, таксама дораць. Вось, абяцаючы і ці пацверджаючы, што яны моляцца, пастаянна памятаюць у малітве за сваіх святароў. Але яшчэ не пра ўсе ініцыятывы распавёў. Яшчэ адна ёсць і будзе. У гэтым годзе з 14 па 16 чэрвеня адбудуцца рэкалекцыі для членаў апостальскага руху Маргарытка. Для тых, хто моліцца ў Маргарытках, яны адбудуцца ў кляштары айцоў-кармелітаў у Мядзелі. Вось, таму яшчэ ёсць месцы, не ўсе яшчэ запісаліся. Калі мяне слухаюць маргарыткі, то яшчэ шчыра запрашаю падумаць і вырашыцца. Добра, вось так. Так, далучайцеся, Мядзель вельмі прыгожы, Мядзел вельмі прыгожы. Горад, мястэчка, як, так? Львары, так, Львары, якая возера, так? Я не памыляюся. Так, І, канешне, маргарыткі, якія збяруцца там на адмысловыя рэкалекцыі. Хачу спытаць яшчэ, а як даведваюцца святары, што за іх пачынаюць маліцца? Вось, можа, дзяўчаты, як вы вырашылі маліцца, так? А потым, што далей? Прыйшлі да святара і сказалі, Да, мы будем за вас молиться. Ну, да. Ну, спросили, бывает же, там надо указать дату святарских посвящений у Маргаритки, там, день народження. І, ну, запитываешься, да, за святого якого, до якого святого молиться, потому что тут в молитве указывается святый, там, Юры, вот, молись, возьми особливую спеку святара, там, вот, какого-то, у кого, и да, ну, пытаешься, да, желательно, ну, по-всякому бывает, конечно, ну, да, в основном пытаешься, а потом уже, когда уже эта маргаритка создана, мы приходим к святару, договариваемся, когда ему можно вот эту маргаритку, чтобы мы все могли ему вручить, а он нас еще благословит и поблагодарит, и потом уже молимся за святара, да, начинаем. Ёсць такія сустрэчы ваши со святаром, за якога вы молитеся? Ось, акрамя того, что вы рухом тут вначале идет вечная молитва такая, сразу идет вечная молитва за святара, что ты обещаешь уже вечную молитву уже до конца жизни за этого святара. Мне думаецца, што кожнаму святару патрэбна, як і кожнаму чалавеку, падтрымка ў малітве і ў крепкай малітве, потому што святары, як і ўсе людзі, бываюць адзінокімі і сумотнымі, поэтому наша малітва маргарытак, я думаю, што вельмі патрэбна і вельмі падтрымліваем мы ксяндзоў за людзі, за якіх мы молімся. А якія адносіны складаюцца паміж удзельнікамі самой маргарыткі? Ці набліжае гэта вас адзін да аднога? Наближая, да. Ёсць такое, што мы і перазваніваемся, і саветуемся, і малітвы друг другу, якія яшчэ за святароў можна укрепіць, чтоб, ну, не эти молитвы, которые у нас надрукаваныя, а яшчэ да Божай милосердности. Ну, я, например, молюся вяночек да Божай милосердности за ксяндза Павла Эйспанта и за ксяндза наша Сергея Пикачева, вот, и с душой. А можа у вас ёсць, напрыклад, нейкая сацыяльная сетка стасунак, вайберы, группа, ёсць у вас якая-нибудь?
Ёсць у вайберы група, мы заснавалі адразу, каб была камунікацыя, каб была сувязь, называецца Мінска-Магілёўская Маргарытка. Ну, такая супольнасць у вайберы, скажем так, да яе можа далучыцца кожны, таму ну, вось трэба звяртацца да мяне, і тады я записываю телефон і ўключаю гэту групу, потому что там ёсць адміністратор, скажем так, да, вось, які пільна сочыць, каб все было добра, каб інфармацыя даходзіла. Вось, у гэтай групе, ну, не ведаю, 120-130 чалавек, дзесьці так на дадзены момант. І яшчэ будуць уключаны, таму што, ну, спісы, я яшчэ езжу па розных гарадах таксама, праводжу сустрэчы, скажем так, у супольнасці, у парафіях, бо далёка не ўсе, на жаль, могуць прыехаць у Мінск, а супольнасці існуюць па ўсёй фактычна Мінска-Магілёўскай архідыцэзіі. У Магілёве таксама ёсць, можа, калісьці даеду, дасць Бог. Вось, і спіс пашыраецца, усё больш і больш становіцца вядомых, і такім чынам інфармацыя вось гэта распаўсюджваецца і даходзіць. Яшчэ ў нас ёсць Інстаграм. Ну, куды ж без фотаздымкаў, куды ж без розных відэа і гэтак далей. Это ж сёння 21 стагоддзя. Таму Маргарытка, ніжняе падкрэсліванне ММА, Мінска-Магілёўская архідыяцэзія. Маргарытка ММА. Вось, калі што, это потым ужо будзе напісана, будзе пададзена, можна будзе прачытаць таксама. То бок, даражэнькія, самы просты шлях, калі вы хочаце хутка даведацца аб інфармацыі, як стаць удзельнікам, чальцом альбо арганізатарам сваёй асабістай маргарыткі, там, дзе вы ёсць са сваімі яшчэ 6 сябрамі і маліцца за святара, можна самы хуткі шлях — гэта Viber, які назваў ксёндз Павел, альбо у Інстаграме пастукацца, таксама падпісацца і запытаць, што вам рабіць. А яшчэ гэта інфармацыя будзе пададзена ў нас тут пад гэтым відэа, тэлефоны, уся актуальная інфармацыя пра тое, як стаць маргарыткай. Гэта нават гучыць прыгожа. Як на гэтым газоне са шматлікіх маргарытак дабавіць яшчэ одну кветачку. Дзякую шчыра за тое, што вы прыйшлі да нас у студыю. Напрыканцы хачу задаць пытанне ксёндзу Павлу, насамрэч. Ксёндз Павел, хто моліцца за маргарытак? Мы молімся за маргарытак. Уся справа ў тым, што калі цэлебруецца святая імша, падчас кожнай сустрэчы інтэнцыя святой імшы, ну, прынамсі, я гэтага трымаюся, за апостальскі рух Маргарытка. За тых, хто моліцца за святароў, бо яны таксама патрабуюць, канешне ж, падтрымкі. Вось, не толькі фармацыйныя нейкія сустрэчы, але таксама это вось духоўнай падтрымкі, якая ідзе, праўда, з ахвяры Езуса Хрыста, якая здзяйсняецца падчас Эўхарыстыі. Ну, вось, гэтая інтэнцыя, не скажу, што кожны раз, але найчасцей яна заўсёды прысутнічае. Дарэчы, таксама у нашай праграме ёсць, што вось у Буцлаве падчас галоўнай святой імшы менавіта я буду цэлебраваць святую імшу за апостальскі рух Маргарытка, за яго развіццё, каб таксама іншыя, скажем так, далучаліся, каб была яшчэ больш падтрымка людзей, ну і таксама, каб члены апостальскага руха Маргарытка, удзельнікі яе атрымлівалі патрэбныя Божыя ласкі для сябе і для сваіх сем'яў. И мы, когда молимся, тоже получается, за святара молишься, ну, знаешь, молишься, и молитвы на тебя идет тоже, я так думаю. Потому что... Дзякую шчыра за ваш такі цёплы аповед, шырокі, яскравы, напоўнены, ну, такой інфармацыяй, карыснай для нас усіх. Ну і напрыканцы, чаму варта увайсці ў апостальскі рух Маргарытка? Ад кожнага з вас. В первую чергу это молитвы за ксяндзов, и как Павел сказал, что ксяндзы молятся за нас, поэтому, наверное, самое это головное — молитва. Ну да, падтрымаць наших святароў, каб яны святымі былі, і нас, вернікаў, направляли на Нелегкий шлях и у ксяндзов, и біскупов, у всех. Поэтому молитва, ну, это сила, это сила, якая патрэбна усім нам, для ўсіх нас. Святы Ян Марыя Віяней калісьці сказаў, што на святары трымаецца ўсё, і калі парафію пазбавіць
на 20 гадоў святара то там будуць аддаваць пашану, на жаль, ідалам. Святар вельмі патрэбны, таму што Езус Хрыстус працягнуў сваю дзейнасць менавіта праз святароў. Ён нездарма сабраў апосталаў, нездарма іх вёў за сабою і даручыў ім місію ісці абвяшчаць Евангелие ажно да краю зямлі, але таксама місію асвячэння Божага народу. І вельмі добра, правда, што тыя людзі, святары, якія вырашыліся, якія адказалі Езусу Хрысту, так маюць такое заплечча, такую вялікую падтрымку. Памятайма, што святары гэта не супергероі, што святары гэта не, там, я не ведаю, надлюдзі, якія могуць абысціся без асабліва духоўнай падтрымкі, это звычайныя людзі. І, дарэчы, як кажуць, напрыклад, экзарцысты, нашмат больш сатана спакушае менавіта святароў, бо удар пастара і, вядома, рассыплецца статак. І таму святарам вельмі патрэбна падтрымка. Я, як святар, магу сказаць за сябе, што я адчуваю гэтую падтрымку, дзякуючы ёй магу дзейнічаць далей, яна мяне таксама матывуе да таго, каб не апускаць рукі, асабліва тады, калі адчуваеш сябе самотным, калі адчуваеш нейкі нават духоўны крызіс, бо такія таксама ёсць у святара, але каб з Божай дапамогай перамагчы, пераступіць і ісці далей, служыць Богу і людзям. І таму я дзякую маргарыткам за тое, што мяне падтрымліваюць, і жадаю апостальскаму руху, каб ён пашыраўся і каб таксама гэтая вось ідэя простай светскай верніцы Маргарет О'Доннелл распаўсюджвалася, і яшчэ больш і больш святароў чакалі гэтай вось падтрымкі, бо яна вельмі патрэбная. Каб на Беларусі жыў Бог і надалей. Каб найбольш на нашым каталіцкім поле квітнела маргарытак. Будзем маліцца за гэта. Будзем таксама чакаць новых маргарытак у апостальскім руху. Далучайцеся. Дзякуй шчыра, што былі сёння з намі. Хвала Христу. Слава навіки, вам таксама І вам дзякуй. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.